Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым госцем, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. От пачатку я хочу усіх заклікаць подписываться на YouTube канал спадара Александра, адкажем за свет, ну і безумоўна на YouTube канал Еврорада. Абодва гэтыя каналы вартыя вашай увагі. Ставьте свае падабаечкі, націскайте на звоночки, каб не пропускать наши стрымы, ну і расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну і безумоўна можете падтрымаць тым ці іншым чынам нашу працу. Ад каментароў да можа быць доната. Ні тое, ні іншае не будзе залішнім. Давайте звернемся, можа быть, да адной з тэмаў апошніх стрымаў, як і у вас, так і стрымаў у нас на нашым канале, але тэма, якая працягвае заставацца даволі актуальнай, таму што, нягледзячы на тое, што нібыта гэты так званы міграцыйны крызіс іспанскі, а дакладней у Сеуце завершыўся, але до гэтага часу хвалі, якія вось гэты каменьчык міграцыйнай сітуацыі ў Сеуце запусціў, яны працягваюць разыходзіцца па Еўрасаюзе. Збіраюцца міністры замежных спраў, абмяркоўваюць гэтую сітуацыю. Ну і ўвогуле ідзе такое как бы абмеркаванне, што ёсць пэўны раскол у Еўрасаюзе. Ці сапраўды гэта так, які ёсць аналіз і да чаго гэта можа прывесці? Ну, я бы сказал так, что скончылася насамрэч дык гэта гарачая фаза гэтага крызісу. На дадзены момант мы ведаем, што пераважная большасць тых людзей, якія патрапілі ў Сеуту з тэрыторыі Марока, тут называюцца розныя лічбы, 50 тысяч, 60 тысяч чалавек, нават 100 тысяч чалавек. Так ці інакш, пераважная большасць з іх, яны ўжо на тэрыторыі Марока. Яны вярнуліся на тэрыторыі Марока, і тут, відавочна, праблему велізарных не было. Мараканскія ўлады пагадзіліся іх прыняць. Гэта першы момант. На другі момант усё ж таки далёка не ўсе вярнуліся. Зараз таксама называюцца розныя лічбы, 2000, можа 3000, нават 5000 чалавек, якія застаюцца ў Сеуце. Гэта розныя людзі, асабліва гэта дзеці, падлеткі, якіх, зыходзячы з еўрапейскага заканадаўства, з іспанскага і еўрапейскага заканадаўства, просто так вярнуць немагчыма. То бок частка тых людзей, які ўсё ж таки ў Сеуту патрапілі, яны засталіся там. Так что іспанскі ўрад, конечно, можа казаць про тое, што ўсё скончылася, і прэм'ер-міністр Педро Санчес паўтараў гэты тэзіс некалькі разоў, але гарачая фаза скончылася, але наступствы засталіся. Ну і, конечно, не трэба забываць про тое, што каля па розным дадзеным 80, а можа нават каля сотні чалавек загінулі на гэтым шляху у Сеуту. Гэта што тычыцца акалічнасцяў міграцыйнага крызісу. Разважанні про тое, што трэба зрабіць, каб такія падзеі не паўтараліся, яны таксама ідуць. І тут яны ідуць па розным напрамкам. Ну, першы напрамак – гэта крытыка іспанскіх уладаў. Іх крытыкуюць досыць актыўна ў розных еўрапейскіх краінах. Іспанцаў крытыкуе, напрыклад, прэм'ер-міністр Даніі Фредериксон, іх крытыкуе таксама асабліва прэм'ер-міністр Італіі Джорджа Мелоні. Памылкі іспанскага ўрада, іспанцаў абвінавачваюць у том, што яны сваімі рашэннямі захвочваюць нерэгулярную міграцыю з аднаго боку. Ну і ў цэнтры ўвагі, канешне, таксама прысутнічае і рашэнне Вярхоўнага суда Іспаніі, паводле якога тыя людзі, якія праз мора дабраліся да Сеуты, іх не звяртаюць адразу у Марока. То бок гэтае рашэнне, напэўна, адыграла пэўную ролю і заахвочвае нерэгулярную міграцыю. Гэтыя фактары прысутнічаюць, ну і тое, што іспанскія ўлады не кантралявалі сітуацыю, прынамсі некаторы час, і мы бачылі гэтыя сцэны з Сеуты. Гэта таксама відавочныя хібы іспанскага ўраду. Ну і ёсць інфармацыя про тое, што іспанскія спецслужбы своечасова паведамілі ўраду про тое, што такі сцэнарый можа адбыцца. Чаму Іспанія ўсё ж таки не была падрыхтаваная, гэтае пытанне застаецца адкрытым. То бок крытыка ў бок Іспаніі, неэфектыўная праца іспанскага ўраду, неэфектыўнае абыходжанне з нерэгулярнай міграцыяй, гэта ўсё таксама ў Еўропе прысутнічае. Але ёсць іншае пытанне, з майго пункта гледжання, яно вельмі важнае, але да яго амаль ніякай увагі няма. Гэта тое, якую ролю ў гэтым крызісе адыгралі мараканскія ўлады.
Тыя відэа, якія мы бачылі з Сеуты, не толькі з Сеуты, таксама з тэрыторыі Марока, ну яны сведчаць пра тое, што мараканскія ўлады, ну прынамсі не зрабілі нічога, каб гэтае развіццё падзеяў прадухіліць. Вось тое якое. А ёсць нават відэа, якія хутчэй гавораць пра тое, што там была нават дапамога з боку мараканскіх уладаў. У мяне, шчыра кажучы, калі я бачыў гэтыя фота і відэа з Марока, у мяне быў такі пэўны дэжавю з беларускімі падзеямі 21 году. І, дарэчы, паводзіны мараканцаў і беларускіх уладаў, там ёсць пэўнае падабенства. Мараканцы адмятаюць сваю адказы, скажуць, ну мы не маем да гэтага крызісу ніякіх адносінаў, гэта ўсё банды розныя крымінальныя, распаўсюджванне чуткаў у сацыяльных сетках і гэтак далей. Ну тое ж самае фактычна рабілі беларускія ўлады ў 21 годзе. Хаця было відавочна, што ў 21 годзе ў Беларусі, што зараз вакол Сеуты, што адносіны, дачыненне відавочна, то бок беларускія ўлады у беларускім выпадку і мараканскія улады у сённяшнім выпадку да гэтых падзеяў маюць. Але што робіць Еўразвяз? Пытанне пра тое, якім чынам абыходзіцца з Марока, можа весці нейкія санкцыі супраць Марока, паспрабаваць пакараць адпаведных мараканскіх службоўцаў і іншае. Гэтыя пытанні яны навогуле не ўздымаюцца. Не ўздымаюцца таму, што Марока гэта вельмі важная краіна для Еўразвяза. Там ідзе супрацоўніцтва ў барацьбе з нерэгулярнай міграцыяй. Фактычна для Іспаніі Марока адыгрывае галоўную ролю. Акрамя таго, праз Марок з Марока прыходзіць вялікая колькасць інфармацыі датычна дзейнасці ісламістаў і ісламісцкіх тэрарыстаў на тэрыторыі Еўропы. То бок сварыцца з Марока, пагаршаць стасункі з гэтым цяжкім, але важным партнёрам, на гэтыя крокі Еўразвяз не ідзе. Таму канцэнтрацыя, фокус ён звернута менавіта на Іспанію, што іспанцы зрабілі неналежным чынам, чаму гэта атрымалася. Ну і зараз вельмі важна з пункту гледжання Еўропы зрабіць усё, каб гісторыя не паўтарылася. Бо зноў жа усе тыя рэжымы, якія выкарыстоўваюць нерэгулярную міграцыю ў змаганні з Еўразвязам, гэта Расія, рэжым Лукашэнкі ў Беларусі, Турцыя, Лівія і Марока таксама трэба зразумела згадаць у гэтым выпадку. Яны ж вельмі уважліва сочаць за гэтымі падзеямі і зрабілі для сябе адпаведныя высновы. Таму калі еўрапейцы зараз жорстка не адрэагуюць, не прадэманструюць сваю гатоўнасць не дапусціць падобных сітуацый, яны будуць паўтарацца. І што якой рэакцыі, ну в сэнсе якіх дзеянняў, не рэакцыя, а дзеянняў можна чакаць, дакладней на што пойдуць краіны Еўрасаюзу? Ну, я думаю, что тычыцца Марока, і зноў жа я не чакаю нейкіх мераў супраць Марока, ну прынамсі афіцыйных, сваю пазіцыю да мараканцаў давядуць, але і зноў жа Еўропа зацікаўлена ў супрацоўніцтве з Марока. Марока у сваю чаргу карыстаецца падтрымкай Злучаных Штатаў. Сварыцца з Марока, ну можна проста атрымаць куды больш праблемаў. Таму ў дачыненні да Марока будуць паводзіць сябе досыць асцярожна. Я мяркую, што будуць спрабаваць узмацніць кантроль, але гэта кантроль над межамі, але гэта ізноў жа такая мера, якая толькі кароткатэрмінова дае пэўныя вынікі. Куды больш цікава, мне падаецца тыя планы, якія зараз абмяркоўваюцца на ўзроўні Еўрапейскай камісіі. Гэта так званы руандійскі сцэнарый. Што я маю на ўвазе? На дадзены момант тыя людзі, якія трапляюць на тэрыторыю Еўрапейскага Саюзу, яны маюць магчымасць абсалютна афіцыйна падаць прашэнне на атрыманне статуса уцекача. І пакуль гэта ўсё разглядаецца, гэта займае вельмі сур'ёзны час, і гэтыя людзі застаюцца на тэрыторыі Еўразвяза. Большасць з іх увогуле там ці прымаецца пазітыўнае рашэнне, ці не прымаецца, яны застаюцца, бо ізноў жа праблемы ёсць дэпартацыі, не заўсёды гэта магчыма. Ты можаш дэпартаваць чалавека ў пэўную краіну толькі ў тым выпадку, калі гэтая краіна згаджаецца яго прыняць. Калі вы, напрыклад, жадаеце дэпартаваць грамадзяніна Марока ў Марока, а мараканскія ўлады не жадаюць гэтага чалавека забраць, у вас нічога не атрымаецца. Тое ж самае, калі вы збіраецеся некага дэпартаваць у Афганістан, вы павінны нейкім чынам размаўляць там з уладамі Афганістана, з Талібанам, што таксама вельмі спрэчнае пытанне.
Зараз ідуць разважанні ў тым напрамку, і такія прававыя механізмы ў еўразвязе ўжо прысутнічаюць, каб перанесці вось гэтые рашэнні наконт статуса уцекача за межы еўразвязу. І ёсць пэўныя краіны, напрыклад, у Афрыцы, той жа прыклад у Руанды, які я згадаў, якія гатовы з Еўропай супрацоўнічаць. То бок гэта можа выглядаць такім чынам. Пэўная еўрапейская краіна, напрыклад, Польшча, каб было бліжэй да Беларусі, звернемся, Польшча альбо Літва. Калі чалавек по беларускаму маршруту ўсё ж таки нейкім чынам перайшоў мяжу, патрапіў на тэрыторыю Літвы альбо на тэрыторыю Польшчы, ён мае права запрасіць статус палітычнага уцекача. Раз-пораз, і гэта не тое, што раз-пораз, гэта досыць, відаць, рэгулярна атрымліваецца, гэтым людзям не даюць такой магчымасці, іх проста накіроўваюць на тэрыторыю Беларусі. Гэта парушэнне, гэта так званыя пушбэкі, гэта парушэнне еўрапейскіх законаў. Але гэта практыка, якая вельмі распаўсюджана. Пры руандійскай мадэлі гэта магло б выглядаць такім чынам. Чалавек, які ўсё ж таки патрапіў на тэрыторыю Польшчы з тэрыторыі Беларусі, яму даюць магчымасць пазмагацца или паспрабаваць атрымаць статус уцекача ў еўразвязе, але яго справа будзе разглядацца не на тэрыторыі Польшчы, а, напрыклад, на тэрыторыі Руанды, з якой тая ж Польшча, Руанда або іншая афрыканская краіна альбо азіяцкая краіна, з якой Польшча можа заключыць адпаведную дамову. Польшча, Літва, Латвія, хто загоўна, Чэхія, Славакія. То бок тыя людзі, якія патрапяць гэтым нелегальным шляхам у Еўропу, ім адразу прадэманструюць: ты ў Еўропу не патрапіў. Добра, ты перасек гэтую мяжу, але ў выніку ты апынуўся ў Руандзе. І ты чакаеш свайго рашэння менавіта ў Руандзе. Калі рашэнне будзе пазітыўнае, гэта будзе не рашэнне руандзійцаў, гэта будзе рашэнне еўрапейцаў. Калі зноў жа ты атрымліваеш гэты адпаведны статус, калі ласка, можаш пераязджаць у тую краіну, якая гэты статус дае. Калі не, варыянтаў не шмат. Заставацца ў Руандзе, напрыклад, у Руандзе, альбо накіроўвацца на радзіму. І розныя эксперты ў галіне міграцыі сыходзяць з таго, што калі гэтыя прынцыпы будуць рэалізаваны, прычым буйнымі краінамі рэалізаваны, не, напрыклад, не Польшчай, а той жа Германіі, якая асабліва, у якую жадаюць патрапіць значная колькасць мігрантаў, Францыі альбо Іспаніі, калі гэты прынцып будзе рэалізаваны, дык цікавасць да спробаў нерэгулярнай міграцыі, яна проста знікне. Тыя людзі, якія будуць ведаць, што, канешне, я магу пайсці гэтым шляхам, але я ў выніку апынуся хутчэй за ўсё не ў Германіі альбо Францыі, я апынуся ў Руандзе. І магчыма, што пасля падзеяў у Сеуце, пакуль гэта ўсё былі гэтыя разважанні ў гэтым напрамку, што трэба заключаць дамовы, выглядае так, што розныя еўрапейскія краіны пойдуць гэтым шляхам. А ці адаб'ецца гэта нейкім чынам канкрэтна на беларусах, якія таксама спрабуюць здабыць міжнародную абарону ў той ці іншай краіне статус? І я тут працягну з чаго тут і вашыя словы выклікаюць такое пытанне, і нам тут таксама задавалі пытанне, маўляў, што вы так вот негатыўна ставіцеся і каментуеце вось гэтую сітуацыю, калі столькі людзей з Марока спрабавалі палепшыць сваё жыццё, да, нелегальна перасекаючы мяжу, трапляючы ў Сеуту, але з прыцэлам, што яны потым перабяруцца ў Іспанію, і вось атрымаюць там статус і змогуць там жыць. Беларусы ж таксама вот масава пасля 20-го года ў пошуках бяспекі, іншага там лепшага жыцця, там розных прычынаў, але вот масава ехалі на захад і шукалі таксама магчымасці атрымаць статус міжнароднай абароны, уцекацтва, прытулку там ці яшчэ чаго. Так чым адрозніваецца, чаму тут вот мы павінны ставіцца пазітыўна, а тут негатыўна? Так вот, ці ёсць параўнанне, ці можна параўноўваць з аднаго боку, з другого боку, вось калі такія змены будуць, ці адаб'ецца гэта на беларусах, якія шукаюць таксама статуса?
Гэта насамрэч вельмі важное юрыдычнае пытанне, і тут мне, бо я не юрыст, мне адказаць на гэтае пытанне сур'ёзна цяжка. Тэарэтычна можна, конечно, себе уявіць, што гэтыя меры будуць распаўсюджвацца на ўсіх тых людзей, якія нерэгулярным шляхам спрабуюць патрапіць у Еўразвяз. Што тычыцца беларусаў, ну там усё ж таки звычайна гэта іншыя гісторыі. Вось, і акрамя таго, у параўнанні з астатнімі групамі розных мігрантаў альбо уцекачоў, тут можна розныя тэрміны выкарыстоўваць, беларусы гэта невялікая група. Таму я не думаю, шчыра кажучы, што гэты руандзійскі сцэнарый, што ён можа быць рэалізаваны у выпадку беларусаў, тым больш, што мэта гэтага сцэнарыя не столькі, каб проста накіраваць людзей, там, не ведаю, у Руанду, Нігерыю альбо іншую краіну, ну, звычайна Руанда у якасці прыклада называецца. Дарэчы, былі еўрапейскія прыклады, але асаблівай цікавасці ад такіх еўрапейскіх дзяржаў, як Албанія альбо Чарнагорыя, каб там трымаць у сябе тых людзей, якія жадаюць атрымаць прытулак у Еўразвязе, Албанія і Чарнагорыя асабліва такім займацца не жадаюць. Вось, у афрыканскія краіны такія сапраўды ёсць, і гэта магчымасць зарабіць. Я думаю, што і тая ж такая дзяржава, як Марока, з задавальненнем бы займалася такой дзейнасцю. Вось. Но тое, што гэта будзе выкарыстоўвацца ў дачыненні да беларусаў, вось гэты магчымы сцэнарый, яго мэта проста прадухіліць міграцыю, каб яе не было, каб знікла цікавасць да такіх рызыкоўных шляхоў. Я не думаю, што гэта можа быць. Хаця і зноў жа я буду тут выказвацца вельмі асцярожна, бо юрыстам не з'яўляюся. Гэта я яшчэ раз падкрэслю. Што тычыцца ўсё ж таки параўнання Беларусі і Марока, вось у гэтым выпадку, Марока лічыцца у Еўропе краінай, ну, умоўна кажучы, без асаблівых праблемаў. Атрымаць прытулак выхадцам з Марока вельмі цяжка. Менавіта таму многія з тых людзей, якія трапляюць у Еўропу з Марока, першае, што яны робяць увогуле, яны знішчаюць свае мараканскія паперы. Бо зноў жа яны ведаюць, што калі будуць падавацца з мараканскімі паперамі, ну тады хутчэй за ўсё вельмі хутка атрымаюць адмову. А там ужо пытанне, ці дамовяцца еўрапейцы з Марока, каб гэтых людзей узялі на радзіму. Вось. Таму было шмат выпадкаў, асабліва 5-6 гадоў таму, калі выхадцы з Марока проста знішчалі свае дакументы мараканскія і заяўлялі: я не з Марока, я, напрыклад, ну не ведаю, з Лівіі. Бо зноў жа, калі вы паходзіце з Лівіі, у вас куды больш шансаў атрымаць палітычны прытулак, чым з Марока. Канешне, гэта можна ўсё ўстанавіць. Арабская мова ў Марока і ў Лівіі, яна адрозніваецца, но ёсць іншыя прыкметы, па якім усё ж таки можна ўстанавіць, з якой краіны насамрэч паходзіць чалавек, але пакуль гэта ўсё будзе зроблена, ідзе час. І гэта вельмі каштоўны час, і звычайна тыя людзі, якія працяглы час у нейкай краіне правялі, яны там ужо і застаюцца. У Беларусі ўсё ж такі сітуацыя іншая. Шанец выхадцаў з Беларусі атрымаць прытулак у тым жа Еўразвязе, яна вышэйшая. Бо зноў жа гэта ў Еўропе вядома, што ў Беларусі ёсць палітычныя рэпрэсіі і іншае. Гэта зусім непроста, наколькі я разумею, але калі чалавек здолее даказаць, што яму пагражае пераслед, шансы ў яго ёсць. Прынамсі, шанец на тое, што яму не адмовіць, як звычайна адмаўляюць грамадзянам Марока, гэта вядома. Калі зноў жа адпаведныя органы прыйдуць да высновы, што ніякай палітычнай справы тут няма, што гэта выключна эканамічнае пытанне, і іншае, што гэтага чалавека не пераследавалі, што яму нічога ў Беларусі не пагражае, ну тады можа быць і адмова, і такія выпадкі таксама вядома, канешне. Я не толькі пачаў нашу размову вось з гэтай сітуацыі з міграцыйным крызісам у Іспаніі, таму што цікава ўсё ж таки, чым ўсё гэта можа скончыцца, і як вынікае, мы выйшлі досыць на цікавую тэму, якія могуць быць змены, і наколькі гэтыя змены ў міграцыйным там заканадаўстве могуць закрануць у тым ліку і беларусаў, але яшчэ і таму, што шмат было інфармацыі пра тое, што увогуле
сама гэтая сітуацыя, вось гэты канкрэтны канфлікт у гэты вот час узнік таму, што ну неяк так пазіцыя Іспаніі была, не спадабалася Марока, а таму што у іх там нейкія супрацьстаянні там ці непаразуменні с Алжырам. Ну, карацей кажучы, мараканска-алжырская тэма супрацьстаяння яна адбілася і стала у тым ліку прычынай вось гэтай ўсёй сітуацыі. І сёння я читаю навіну, што Лукашенко сустракаецца с міністрам замежных справаў, дзяржаўным міністрам па справах нацыянальных абшчынаў за межамі і афрыканскіх справах Ахмедом Аттафом, алжырскім міністрам. І как бы так думаешь, там Евросоюза праблемы у тым ліку з-за вот нейкай алжырскай тэмы, а тут цэлы міністр алжырскі у Лукашэнкі. Так думаешь, супадзенне ці не? Як вы ацэньваеце вось гэты беларуска-алжырскі трек? Гэта как бы у Европы с Алжиром ёсць непаразуменні, там мы с Алжиром будем сябраваць, логіка такая, ці вот что там працуе, якая цікавасць у Алжыры можа быць з боку лукашэнкаўскага рэжыма? Ну, калі ўзяць усё ж таки выпадак паміж Марокай, я пачну з Марока і Іспаніі, то у гэты трохкутнік Марока, Алжыр і Іспанія. Марока і Алжыр, у іх вельмі напружаныя стасункі, гэта так. Бо гэтыя дзяржавы змагаюцца за рэгіянальнае лідарства у паўночнай Афрыцы. І мараканцы вельмі рэўніва сочаць за тым, як Алжыр выбудоўвае стасункі з еўрапейскімі краінамі. Трэба адзначыць, што стасункі Марока ўсё ж таки куды лепшыя з еўрапейцамі, з еўразвязам, чым у Алжыра. У іспанскім выпадку урад Педра Санчеса сапраўды імкнуўся палепшыць стасункі з Алжырам, прабачце, не пагаршаючы, дарэчы, стасункі з Марокам. Магчыма, мараканцам гэта не спадабалася. Ну, можа, гэта адна з прычынаў, адзін з триггераў, але я думаю, што ў дачыненні да Сеуты і іншага анклава Мелілі мараканцы дзейнічаюць стратэгічна, бо яны разглядаюць гэтыя абодва анклава як тэрыторыю, як гістарычную тэрыторыю Марока, якая зараз знаходзіцца пад іспанскім кантролем. І з іх пункта гледжання гэтага іспанскага кантролю не павінна было быць. Гэтыя тэрыторыі павінны стаць часткай Марока. І я не выключаю, што тое, што мы зараз бачылі, гэта быў такі тэст з боку Марока. Вось паглядзець, вось мы такую акцыю правядзем, як будуць рэагаваць іспанцы. Я не выключаю ў будучыні, што нават можа быць нейкая ваенная аперацыя з боку Марока з спробай захапіць і Сеуту, і Мелілію. Тым больш, што зараз для Марока такі вельмі карысны час, карысны ў тым сэнсе, што гэтая дзяржава карыстаецца падтрымкай адміністрацыі Трампа. Нават у такой ступені, што Трамп прызнаў юрысдыкцыю Марока над заходняй Сахарай, над былой іспанскай Сахарай, над былой іспанскай калоніяй. Гэта спрэчныя тэрыторыі, большасць якіх кантралюецца Марока, і Марока разглядае гэтыя тэрыторыі як свае паўднёвыя правінцыі. Дарэчы, таксама як і Сеуту і Мелілію разглядае сваёй часткай. То бок сігнал з боку амерыканцаў быў досыць зразумелы, а адносіны паміж ЗША і Іспаніяй вельмі напружаныя. Так што калі справа дойдзе да канфлікту паміж Марока і Іспаніяй, гэта яшчэ пытанне, на чый бок стануць злучаныя Штаты. Калі казаць пра Алжыр і Лукашэнку, ну так Лукашенко імкнецца падтрымліваць кантакты з усімі краінамі Паўночнай Афрыкі. У яго кантакты з Егіптам ёсць, яны развіваюць кантакты з Лівіяй, таксама з Алжырам, яны шукаюць рынкі для беларускай прадукцыі, яны імкнуцца і развіваць стасункі з Марока. У гэтым сэнсе у Лукашэнкі, я думаю, няма там канкрэтных прэферэнцый. Ну, у канфлікце паміж Іспаніяй і Марока ён хутчэй на баку Марока, таму што яму еўрапейцы, у прынцыпе, лічыць еўрапейцаў сваімі
еўрапейцаў сваімі ворагамі. Так што ў гэтым сэнсе мне падаецца ўсё тут зразумела, але нейкіх таких канкрэтных прэферэнцый няма. Лукашенко верны свайму курсу на пошук новых рынкаў у Афрыцы, у Азіі, на пераарыентацыі на гэтыя рэгіёны. Так што тое, што мы зараз адбываецца, гэтыя кантакты з Алжырам, я бы іх разглядаў у рэчышчы менавіта гэтага курса беларускіх уладаў і без сувязі з міграцыйным крызісам вакол Сеўты. Ну вось так. Ну што ж, ўсё ж таки там как бы шмат чаго было цікавага, пра нейкія там непаразуменні з Алжырам Лукашенко казаў. Ну я так разумею, што больш все ж таки у дадзеным выпадку размова ідзе пра нейкія гандлёвыя спробы там наладзіць гандаль, не ўсё спрацоўвае. Ну фантазіі Лукашэнкі там на мільярдныя кантракты, но яны как бы прыгожа гучаць, але звычайна не спрацоўваюць. Так. Калі казаць далей пра тэму мігрантскую і вось узгаданы вами спробы нелегальнага пераходу мяжы з тэрыторыі Беларусі. З гэтай нагоды узгадваюцца вось дзве апошнія сітуацыі, навіны звязаныя, што па-першае, вось гэтая сітуацыя з Латвіяй, якая хацела цалкам закрыць мяжу з Беларусю, і прычына, безумоўна, гэта той вялікая колькасць мігрантаў, якія з тэрыторыі Беларусі спрабавалі патрапіць у Латвію, ну і далей потым у Еўросаюз. Праўда, перадумалі, от як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю. Ну і Літва, дзе ўжо 12 туннелей былі выяўленыя, а вось апошні з выяўленых туннелей увогуле сітуацыя скончылася, ну ледзь не скончылася трагедыяй, бо памежнікі літоўскія затрымалі некалькі чалавек, а тут выскочыла з этого туннеля яшчэ некалькі десяткаў, там до 20 чалавек, ну і кінуліся з бойкай да гэтых памежнікаў. Так што магло скончыцца невядома чым. У выніку забралі гэтых сваіх недаарыштаваных і уцяклі ізноўку назад на тэрыторыю Беларусі. Прахадны двор. Хадзі хто хоча, капай хто хоча. Я так разумею, спецслужбы занятыя маніторынгам сеці інтэрнэт, лайкі глядзяць, вот, а не кантролем мяжы, у прынцыпе, што ляжыць на плечах спецслужбаў. Але вось гэтыя сітуацыі, пра што яны сведчаць? Ну я пачну з апошняга, што тычыцца беларускіх спецслужбаў, я думаю, што яны маюць уяўленне пра тое, што адбываецца на мяжы. Гэта пытанне не ў тым, што яны не кантралююць сітуацыю, не бачаць таго, што адбываецца. Гэта пытанне таго, ці ўмешваюцца яны ў гэтую сітуацыю. Ну бачым, што асабліва не ўмешваюцца. У Беларусі ёсць таксама вопыт, досыць багаты ўжо вопыт выкарыстання інструменталізацыі нерэгулярнай міграцыі ў барацьбе з еўразвязам. Ён не такі пазітыўны, ён нават наадварот не пазітыўны, як у Марока, бо калі паглядзець на гісторыю Марока, ну звычайна Марока удзельнічала ў разнага кшталту міграцыйных крызісаў, ніякіх санкцыяў, ніякіх пагрозаў, нічога такога Марока не атрымлівала. Наадварот, калі паглядзець на дынаміку апошніх гадоў, еўразвяз наадварот, нягледзячы на тое, што вось тое, што мы зараз пабачылі ў Сеўце, гэта быў самы вялікі міграцыйны крызіс, але не першы і відавочна не апошні. Там быў таксама крызіс у 21 годзе, у траўні 21 году, калі 8 ці нават 10 тысяч чалавек патрапілі ў Сеўту. Ну зараз памеры зусім іншыя. Ну што было тады ў 21 годзе? Што атрымалі мараканскія ўлады? А тады яны адкрыта прызнавалі, што мы гэта зрабілі, каб пакараць Іспанію. Нічога яны не атрымалі. Ніякіх санкцый не было. Наадварот, еўразвяз стаў вельмі асцярожна, і асабліва Іспанія сталі вельмі асцярожна весці сябе ў дачыненні да Марока. Што адбылося з Лукашэнкам у 21 годзе? Я, дарэчы, думаю, што міграцыйны крызіс у Сеўце, ён быў вывучаны беларускімі ўладамі і, магчыма, паўплываў на радыкалізацыю міграцыйнага крызісу на межах Беларусі і еўразвязу ў другой палове 21 года. Толькі з Лукашэнкам абышліся інакш. Бо Лукашенко гэта не мараканскі кароль. Ён не такі цікавы і не такі важны для еўразвяза. Калі з каралём звычайна размаўляюць і вельмі асцярожна размаўляюць,
размаўляюць і спытаюцца, што ён хоча атрымаць, дык з Лукашенко пакаралі. Лукашенко атрымаў санкцыі. Лукашенко адносіны ён намагаўся атрымаць адмену санкцый, выкарыстоўваючы міграцыйны крызіс і друк на ўплыў на еўразвяз, а атрымаў наадварот дадатковыя санкцыі. Пасля 21 года Лукашенко не адмовіўся ад выкарыстання нерэгулярнай міграцыі, але паводзіць сябе асцярожна. Бо ведаюць, ён не мараканскі кароль, з ім асабліва размаўляць не будуць. Дыялогу такога не будзе і прапановы яго ніхто выслухоўваць не будзе. Будзе яшчэ раз паўтарыцца нешта кшталту 21 году, альбо спроба паўтарыць гэта ўжо фактычна немагчыма, бо мяжа адпаведна абсталявана з польскага і з літоўскага боку. Калі ўсё ж такі нейкія спробы ў гэтым накірунку будуць адразу новыя санкцыі. А ці патрэбны Лукашенку санкцыі дадатковыя? Не патрэбны. Але адмаўляцца ад інструменталізацыі міграцыі ён не збіраецца. Таму вось тое, што мы зараз бачым з 21 году. І ў гэтым годзе таксама. Гэта такія мікракрызісы, якія адбываюцца раз-пораз на мяжы. Зараз летам заўсёды актывізацыя. Зараз актывізацыя на латвійскім напрамку. Я мяркую, што актывізацыя на латвійскім напрамку таму, што ён для беларускага боку самы малазначны. Бо ўсё ж такі з Польшчай асабліва больш сварыцца жадання няма. Літва, так, там ёсць таксама гэтая гісторыя з тоннелямі, но ўсё ж такі трэба паводзіць сябе асцярожна. Яны так ці ніяк збіраюцца калісьці экспартаваць беларускія калійныя выгнаенні праз літоўскую партовую інфраструктуру. Таму тут трэба таксама дзейнічаць больш асцярожна. Акрамя таго, і з амерыканцамі перамовы ідуць праз Літву. А вось Латвія, гэта сярод гэтых усіх краінаў найбольш малазначнае звяно. Вось з гэтай прычыны, і напэўна, там і мяжа абсталявана не так грунтоўна, як, напрыклад, беларуска-польская мяжа. Я маю на ўвазе з польскага боку. Ну вось таму яны і вырашылі дзейнічаць у напрамку Латвіі у гэтым годзе. Што тычыцца Латвіі, ну яны адрэагавалі досыць эмацыйна. Я думаю, што таксама пад уплывам Сеуты. Я думаю, што і ў Польшчы, і ў Літве, і ў Латвіі, калі бачылі гэтыя фота і відэа з Сеуты, адразу былі асацыяцыі з уласным вопытам 21 году. Ну таму вось Латвія і вырашыла пайсці на гэты крок. Я думаю, што гэта было свайго кшталту папярэджання беларускім уладам, што вось вы глядзіце. Калі будзе міграцыйны крызіс пагаршацца альбо працягвацца, можам зачыніць мяжу. Вырашылі, што пакуль толькі пакажам, толькі прадэкларыруем нашыя пагрозы. Вырашылі далей не ісці, бо ізноў жа закрываць мяжу, гэта і пэўныя эканамічныя страты, это пэўныя палітычныя страты, гэта таксама пэўныя іміджавыя страты. Ну таму, напэўна, ўрэшце рэшце было прынята латвійскімі ўладамі гэтае рашэнне. Лукашенко пагрозу атрымаў. Ну, пакуль спынімся, паглядзім, што будзе далей. Я хотел бы звярнуць яшчэ вашу увагу да інтэрв'ю польскага намесніка міністра, каардынатара польскіх спецслужбаў генерала Радаслава Куявы, дзе ён кажа пра ўзаемадзеянне польскіх і лукашэнкаўскіх спецслужбаў, увогуле якія там магчымыя перамовы, пагадненні, адносіны на сённяшнім этапе паміж нашымі краінамі. Ну і у пэўны момант у пана Куявы пытаюцца, ці бачаць яны ўсё ж такі спецслужбы польскія пагрозу, вайсковую пагрозу з боку Беларусі. І ён кажа, што найбольшую пагрозу для бяспекі Польшчы уяўляе агрэсіўная палітыка Расіі і ў значна меншай ступені Беларусь. І далей кажа, што у гэтым кантэксце Беларусь Польшчы, польскай бяспецы не пагражае, бо для іх, для спецслужбаў беларускіх самае галоўнае гэта абарона дзеючай улады. І далей, цытата: «Па гэтай прычыне яны разглядаюць нас як пагрозу з боку найбуйнейшага суседа з Еўрапейскага Саюза і НАТО. У гэтым кантэксце яны лічаць пагрозай беларускую дыаспару на тэрыторыі як Польшчы, так і ўсёй
Еўропы. І з гэтай нагоды два пытання увогуле, ці бачылі вы гэта інтэрв'ю, якія у вас ад яго ўражанні, і што азначае вось гэтыя словы про тое, што найбольшую пагрозу лукашэнкаўскія спецслужбы бачаць з боку дыаспары беларускай у Польшчы ў той самай. Я бачу гэта інтэрв'ю, і што тычыцца гаспадара Куявы, яго логіка – гэта логіка чалавека, які мае вось тую функцыю і тую пасаду, якую ён займае. Ягоны абавязак не ацэньваць паводзіны таго ці іншага боку з пункта гледжання правоў чалавека, маральных прынцыпаў і іншае. Яму трэба разумець, як працуюць беларускія ўлады, беларускія спецслужбы, якія іх мэты, што ў іх галовах. І тое, як ён гэта адлюстраваў, ну гэта светапогляд рэжыма Лукашэнкі, які уяўляе, што галоўнае захаваць уладу, усе гэтыя знешнепалітычныя амбіцыі, якія дэкларуе Расія, гэта ўсё для Лукашэнкі ўсё куды больш проста. Лукашенко хоча захаваць свой рэжым. І вось усе выклікі, знешнія выклікі, яны ўспрымаюцца скрозь прызму вось гэтага захавання рэжыма. Адпаведна, тыя беларусы, якія знаходзяцца за мяжой, палітычна актыўныя, а за мяжой жа ёсць адпаведная палітычная інфраструктура, ёсць медыа, якія працуюць і крытычна ставяцца да беларускіх уладаў. І ёсць актывісты, якія актыўна ўдзельнічалі ў падзеях 2020 году. Ёсць палітычнае прадстаўніцтва, аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Святланы Ціханаўскай, і ёсць палітыкі, беларускія палітыкі, якія таксама вядомы і маюць пэўны уплыў на сітуацыю Беларусі. Уся гэтая інфраструктура, яна працуе па-за межамі Беларусі, яна працуе на тэрыторыі Польшчы, Літвы, іншых краінаў, і гэта ўспрымаецца беларускімі ўладамі як пагроза, і супраць гэтай інфраструктуры, назовем гэта так, яны вельмі актыўна працуюць. Гэта ўсё так, тут нічога новага няма. З пункта гледжання Куявы, і гэта цікавы момант, насамрэч, напэўна, вельмі самы цікавы момант у гэтым інтэрв'ю, ён лічыць, што дзейнасць беларускіх спецслужбаў абмяжоўваецца менавіта гэтым напрамкам. Што яны не ўспрымаюць Еўропу як ворага, не вядуць звычайна нейкіх буйных аперацый і іншае. То бок, што ў іх мэты вельмі абмежаваныя. Но тут ёсць іншы чыннік, які вельмі важны ў гэтым кантэксце. Гэта чыннік залежнасці Мінска ад Масквы. Тое, што мэты ў Лукашэнкі абмежаваны, і Лукашэнку не патрэбны вялікія канфлікты, гэта, мне падаецца, цалкам відавочным. Але ў Лукашэнка залежны ад Масквы. І Лукашэнку Масква выкарыстоўвае ў сваіх мэтах. І ступеня залежнасці Лукашэнкі настолькі высокая, як мне прынамсі падаецца, што ў пэўны момант, калі нават ён не пажадае ў нейкіх расійскіх авантурах удзельнічаць, ён проста не зможа сказаць расіянам «не». І ўсё ж таки, вось заві мяне просто Джек пытаецца, на што можа паўплываць дыяспара. Ну, конечно, можна задаваць сабе гэтыя пытанні, можна сумнявацца, што дыяспара нейкім чынам можа ўплываць не толькі там не тое, што там на нейкае грамадства ўнутры Беларусі, а тым больш, што яна можа там па якім чынам там ствараць нейкую пагрозу для лукашэнкаўскага рэжыма. З іншага боку, ну вот столькі гадоў вы ўжо кажаце, адпусціце гэты 20-й год. Дык чаго яны не адпускаюць гэты 20-й год? Ну ладно, тут можа быць, нам скажуць, вы тут траўмай гэтага 20-го года жывеце, тут у эміграцыі, а яны там што? Чаго ён не адпускае? Ну, іх 20-й год застаўся ў галовах, і калі паглядзець просто на галоўныя прапагандысцкія рэсурсы, яны ж сістэматычна звяртаюцца да падзеяў 20-го году. Лукашенко сістэматычна звяртаецца да падзеяў 20-го году. Што тычыцца ўплыва, ізноў жа, тут ён розны.
у розныя моманты розных гэта дынамічнае пытанне насамрэч калі нічога цікавага палітычнага не нейкіх падзеяў сур'ёзных падзей важных падзеяў няма ну дык можа і цікавасць тых же незалежных СМІ якія працуюць па-за межамі Беларусі і на Беларусь працуюць але па-за межамі яна не такая высокая а калі сітуацыя абвастраецца мы ўсё ж бачылі гэта ў 2020 годзе цікавасць адразу узрастае і гэта можа адбыцца ў любы момант беларускіх уладаў увогуле непакоіць што ёсць пэўная арыентаваная на Беларусь інфармацыйная палітычная якая заўгодна інфраструктура якую яны не кантралююць якую яны не ў стане задушыць і гэта іх вельмі моцна турбуе простой вопыт 20-го году які яны атрымалі калі я напрыклад назіраю за актыўнасцю беларускіх спецслужбаў напрыклад у дачыненні да каардынацыйнай рады я за сябе таксама задаю гэтае пытанне на што яны трацяць свае ресурсы з майго пункта гледжання яны не вельмі эканомна ставяцца да сваіх ресурсаў і перабольшваюць значэнне розных палітычных фігураў розных сродкаў масавай інфармацыі іншая ну у іх у мінску такая оптыка у тых людзей якія знаходзяцца за мяжой яны ацэньваюць гэтыя працэсы інакш дарэчы вось я просто в якасці выпадку в якасці прыклада прывяду мне давялося чытаць розныя справаздачы розных спецслужбаў усходняга блоку у выпадку ГДР штазі Польшчы Чэхіі таксама Чехаславакіі наконт розных міграцыйных асяродкаў і я просто бачу наколькі уважліва наколькі дэталёва яны сачылі за тымі людзьмі якія знаходзіліся на захадзе і якія насамрэч не мелі сур'ёзнага ўплыва і калі паглядзець гэта ў гістарычнай перспектыве яны не аказвалі нейкага ўплыва але цікавасць была просто неверагодная бо калі ты знаходзішся ўнутры такога рэжыма а яшчэ знаходзішся под уплывам падзеяў 20-го году дык любая пагроза тебе падаецца перабольшанай мне падаецца што беларускія ўлады менавіта у такой сітуацыі зараз апынуліся што 20-й год ён настолькі іх захапіў што вось усё тое што мы бачым пасля 20-го году яно скіравана толькі на адную і тую ж мэту каб 20-й год не паўтарыўся Ну баяцца яны паўтарэння 20-го года баяцца яны там я не ведаю Ціхановскай латушкі севярынца там я не ведаю яшчэ каго там СМІ незалежных там ці каго толькі можна не баяцца у той же самы час вот мы глядзім про тое что с вельмі хуткімі тэмпамі імкнецца дабудаваць свой лагістычны цэнтр у Беларусі Валберес чуваць что шмат такія іншыя розныя там і прадпрыемствы некія там магутнасці расійскія якія трапляюць под санкцыйны ціск Мадзяра спрабуюць перанесці свае магутнасці на тэрыторыю Беларусі ці Казахстана ці яшчэ куды-небудзь то есть а вот некай небяспекі з боку Мадзяра яны не баяцца вот гэтыя спецслужбы Ну калі паглядзець тык якія пра гэтыя розныя Валберсы пра іншыя расійскія канторы ну у іх асабліва іх магчымасцяў то няма ім трэба пераносіць бо так тэарэтычна можна ўявіць сябе што нешта адбудзецца на тэрыторыі Беларусі ну нават на тэрыторыі Казахстана хаця хутчэй калі ўвогуле дык рызыка на тэрыторыі Беларусі больш вялікая але што тут зробіш нейкім чынам ж трэба выхадзіць з гэтай сітуацыі бо у Расіі то суцэльная пагроза што тычыцца беларускіх спецслужбаў ну яны сыходзяць з таго што ёсць пэўны статус кво з Украінай і што Украіна не зацікаўлена ў эскалацыі ну а беларускія ўлады лічаць што вось тыя крокі на якія яны ідуць напрыклад ты ж пастаўкі з беларускіх НПЗ ў Расію што гэта не тыя чырвоныя межы якія нельга перакрочыць бо ў гэтым выпадку будзе нейкія крокі з боку Украіны пакуль мы бачым што беларускія ўлады мяжу
бачаць і гэтыя крокі, такія крокі, якія сапраўды могуць сур'ёзна суцэльна пагоршыць сітуацыю і прывесці да эскалацыі, такія крокі пакуль з беларускага боку зроблены не былі. Я думаю, что такие кроки были б, напэўна, удары з тэрыторыі Беларусі по тэрыторыі Украіны. Ну тады б, зразумела, нешта прыляцела бы ў адказ. Альбо выкарыстанне беларускай арміі, альбо дадатковыя пастаўкі зброі, іншае. Але ізноў жа сітуацыя ў вайне ж вельмі дынамічная. Тое, што сёння чырвонай рысай для Украіны не з'яўляецца, можа стаць гэтай чырвонай рысай праз пэўны час. Адпаведныя ж заявы з украінскага боку былі. Гэтыя намёкі Зяленскага на беларускі НПЗ, таксама на беларускую прамысловасць, якая працуе на расійскую военную прамысловасць, расійскую военную эканоміку. Гэтыя ж заявы былі. Так што сітуацыя яна такая вельмі хісткая. Ну і на завяршэнне коротко. Трамп прапанаваў спонсорам падтрымаць Джей Ді Вэнса у якасці свайго пераемніка на пасаду прэзідэнта ЗША. Чаго беларусам чакаць з гэтай нагоды, калі Джей Ді Вэнс стане прэзідэнтам? Ну, мы ж пакуль не ведаем, ці ён увогуле пажадае балатавацца, якія ў яго шансы стаць прэзідэнтам. Напэўна, сёння з рэспубліканскага боку ён самы моцны кандыдат, але паглядзім, пакуль да вылучэння яшчэ вельмі далёка і палітычна шмат чаго адбудзецца, тым больш, што Вэнсу давяраюць такія вельмі праблематычныя часткі працы, дзе можна толькі страціць. Я маю на ўвазе іранскі напрамак, за які ён фактычна адказвае. Калі ўсё ж такі прэзідэнтам Злучаных Штатаў стане Джей Ді Вэнс, гэта значыць, што цікавасць да Еўропы яна толькі зменшыцца. Дэмакратызацыя, нейкая дэмакратызацыя Беларусі, яна і не з'яўляецца мэтай у палітыцы Трампа, тым менш гэта будзе цікавіць і Вэнса. Ну гэта ўвогуле палітык, хутчэй за ўсё палітычны курс Вэнса, знешні палітычны курс. Ён будзе курс на ізаляцыянізм. Такая тыповая, досыць тыповы накірунак у амерыканскай знешняй палітыцы. Што тычыцца двухбаковых стасункаў паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю, ну яны зараз пэўнага ўзроўня дасягнулі, але нейкіх прарываў не назіраецца. Ну ўсё ж такі паміж Лукашэнкам і Трампам, асабліва з боку Лукашэнкі, ну можа у пэўнай ступені з боку Трампа, існуюць асаблівыя стасункі. Гэта людзі прыкладна аднаго ўзросту, ну прыкладна адной генерацыі, ўзрост усё ж такі розныя, якія могуць адзін аднаму падабацца. З Вэнсам, калі уявіць сябе, што Вэнс стане прэзідэнтам Злучаных Штатаў, і Лукашенко будзе яшчэ па-ранейшаму знаходзіцца на сваёй пасадзе, я думаю, што на асабістым узроўні там будзе весці нейкія кантакты больш цяжка. Але да гэтага вельмі далёка, гэта пакуль проста абсалютна тэарэтычныя разважанні, якія практычнага сэнсу, напэўна, не маюць. Дякую вялікі, спадар Александр. На сёння мы развітваемся. Я толькі хацеў бы адзначыць, што сёння сапраўды досыць значны дзень. Па-першае, 6 жніўня гэта дзень, калі можна лічыць стартам беларускага кнігадрукарства. У гэты дзень выйшаў Скарына выдаў псалтыр на старабеларускай мове. Ну і сёння яшчэ дзень народзінаў Александра Алеся Пушкіна. Так што, калі ласка, у каго гэтыя падзеі, гэтыя імёны выклікаюць адпаведныя пачуцці, можна адзначыць гэтыя даты. Алесь Пушкін, вядомы мастак, 11 ліпеня ён фактычна быў забіты у лукашэнкаўскай турме, але 6 жніўня 65-го года гэта дзень яго нараджэння. Давайте успомнім гэтага светлага чалавека. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Дякую ўсім нашим слухачам і гледачам. Подписывайтесь на YouTube канал спадара Александра, адкажам за свет, ну і на YouTube канал Еўрарада. До сустрэчы, жыве Беларусь.